Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы абмяркоўваем падзеі Беларусі і за яе межамі у нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. А працягнем мы абмеркаванне таго, што адбываецца у нашай краіне і вакол яе са старшынём Беларускага кангрэса дэмакратычных прафсаюзаў Александром Ярашуком, чалавекам, які апошнімі днямі стаў ньюсмейкерам, можна сказаць, нароўні з абмеркаваннем чаканых санкцый ад Еўросаюза, то Ярашук, як это пісалі ў тэлеграм-каналах, выявіўся, ускрыўся як лукашэнкаўская кансерва, паколькі выступіў, ну і дамогся, можна сказаць, таго, што пэўная частка санкцый не была уведзена ў дачыненні да Беларусі, маецца на ўвазе з боку міжнароднай арганізацыі працы. Спадар Александр, вот адразу так вот сходу, калі вы падчас абмеркавання і таго, што фактычна вышэйшую меру міжнародная арганізацыя працы магла прымяніць у дачыненні да Беларусі, выступілі супраць, вы ж, я думаю, разумелі, чым гэта скончыцца для вас асабіста з пункту гледжання стаўлення да вас у грамадстве. Ну, па-першае, камусьці патрэбна было гэта рабіць, і, канешне, сёння мне прыемна ўсведамляць, калі я чую, што я цяпер ужо і кансерва глыбокая. Многа новага я пачуў, што я васкрэсенскі 2.0. І ўсё астатняе. І з гэтай нагоды, што датычыць таго, што адбылося, канешне, у сваім посце у Фейсбуку я не мог апісаць усё тое, што адбылося у Жэневе. Гэта канферэнцыя была онлайн, і гэта, канешне, таксама накладвала свой адбітак, у тым ліку і на рашэнне. Але самае там радыкальнае рашэнне, якое павінна было быць, калі зараз мы можам з вами у гэтай адкрытай размове казаць, як наогул працуе гэты механізм, які завецца міжнароднай арганізацыі працы, якая не ўводзіць санкцыі і ніколі не ўводзіла. Гэта не ее кампетэнцыя, не яе функцыя уводзіць санкцыі на тле тых заключэнняў, якія робіць міжнародная арганізацыя працы ў дачыненні да правапрацоўных і прафсаюзаў, розныя міжнародныя структуры, розныя краіны. Еўрапейскі звяз гэта рабіў у 7-м годзе, дарэчы, калі ўжо вяртацца да гісторыі, тады я павінен быць ужо не васкрэсенскім, а, напэўна, героем сучасным Беларусі, таму што менавіта на падставе ўсяго того, што рабіў Беларускі кангрэс дэмакратычных прафсаюзаў, міжнародная арганізацыя працы засведчыла праблемы, велізарныя праблемы і нежаданне беларускіх уладаў выконваць рэкамендацыі по расследованию комиссии по расследованию 2004 года, якія не выкананы цалкам і да гэтай пары самыя галоўныя рэкамендацыі. Але тады па патрабаванню міжнароднай канфедэрацыі прафсаюзаў і еўрапейскай канфедэрацыі прафсаюзаў еўрапейскі звяз на падставе заключэнняў міжнароднай арганізацыі працы, таму што ў еўрапейскага звяза няма свайго сваёй адмысловай установы, пазбавіў Беларусь гандлёвых прэферэнцый. Тады на нас таксама вешалі сабак, што гэта дзеля нас гэта ўсё адбылося. Канешне, тады было прасцей, таму што было каму і як тлумачыць, што гэта прэмія, гэта не санкцыя, гэта прэмія, якая уведзена была па патрабаванню прафсаюзаў, міжнародных прафсаюзаў еўрапейскім звязам для тых краін, якія развіваюцца, якія добрасумленна выконваюць свае абавязацельствы ў сферы правапрацоўных і прафсаюзаў. Што датычыць сённяшняга рашэння, што і як там адбывалася? Спецпараграф гэта у нашым выпадку было адзінае
пакаранне, якое магло быць з боку камітэта па нормах. Вось. Што датычыць, дарэчы, вельмі жорсткае заключэнне, вы самі яго бачылі, чыталі, азнаёміліся, вельмі канкрэтнае, паглядзім, як яно будзе выконвацца, і таму менавіта так хваравіта адрэагавала спадарня Касевіч, міністр працы. І падчас разгляду 7 чэрвеня і падчас заключэння 18 чэрвеня, дзе яна не толькі не прызнала прэтэнзіяў з боку камітэта па нормах і заключэння па нормах. Яна абвінаваціла нас як дэструктыўную арганізацыю, якая робіць школу дзяржаве, і як назвала ворагам, наўпрост ворагам улады. Напэўна, яны мяне так глыбока, як кансерву, далёка глядзелі, што спадарня Касевіч менавіта, каб адвесці усялякае падазрэнне, што я працую на іх бок, і абазвала нас такім чынам. Але вы самі у сваім допісе ў Фейсбуку, калі пісалі пра вось гэтае пасяджэнне, разгляд, напісалі, што магло быць прымененае ў дачыненні да Беларусі 33 параграф, тое, чаго вельмі баялася беларускі рэжым, але дзякуючы вашым намаганням гэты параграф прыменены не быў. Правильно, абсолютно так, таму што мы зараз звялі ўсё да таго, паколькі, напэўна, ключавы момант ва ўсім гэтым, гэта за санкцыі ці не, таму што беларускае грамадства сёння такім чынам падзялілася. Таму мы і вялі размову, што датычыць параграфа 33, паколькі мы след у след паўтараем незайдросны лёс М'янмы. М'янма нарывалася, як, дарэчы, і беларуская ўлада, як правакавала спадарня Касевіч, каб быў прыменены гэты параграф. І паўтаруся, насамрэч было няпроста і эмацыйную рэакцыю і сябраў камітэта, і міжнародных прафсаюзаў на гэта супакоіць, таму што маглі быць любыя падставы для рашэнняў, але не камітэт аб'яўляе аб тым, што пачынаецца працэдура параграфа 33, а яе пачынае, рашэнне прымае выключна адміністрацыйная рада міжнароднай арганізацыі працы. Яе чарговае паседжанне будзе адбывацца у лістападзе, і хто яго ведае, магчыма, да гэтага і дойдзе. Але калі будзе вось гэта паседжанне, яны скажуць, а вось у чэрвені камітэт сказаў, што не трэба, і Ярашук сказаў на гэтым камітэце, што не трэба ўводзіць 33 параграф, таму давайте, можа, і не будзем. А калі б зараз сказалі, так, мы тут у камітэце вырашылі, што гэта варта зрабіць, таму там тады у лістападзе, калі ласка, ўжо прымайце такое рашэнне. Зміцер, нельга разглядваць працэдуру параграфа 33 і канкрэтную сітуацыю таго, што адбывалася ў М'янме, таму што ён толькі аднойчы прымяняўся. Толькі аднойчы гэты параграф прымяняўся. Спрацаваў? Ён гучыць, вось добрае пытанне. Па-першае, ён гучыць такім чынам, што калі нейкая краіна не выконвае рэкамендацыі камісіі па расследаванню, то МАП можа прымаць любыя рашэнні, якія выцякаюць з той сітуацыі, якая склалася. У дачыненні да М'янмы у 2011 годзе, дзе панавала ваенная хунта, там і было такое рашэнне звярнуцца да урадаў краін міжнароднай супольнасці, прыпыніць усялякія стасункі з ваеннай хунтай. І гэта было зроблена. Перадусім буйнымі краінамі, вось тымі, хто, уласна кажучы, і дыктуе парадак дня у сусвеце. І да М'янмы, дачыненне да М'янмы, была аб'яўлена эканамічная блакада. Па вялікаму рахунку, гэта, можа, часткова і спрацавала, але мы
бачым сёння, што адбываецца, і літаральна у М'янме той жа. Вось мы можам казаць, і мы калі абмяркоўвалі насамрэч сітуацыю, то мы казалі пра тое, што гэта розныя выпадкі. Мы не ведаем, якое рашэнне можа прымаць адміністрацыйная рада, калі яна ўсё ж такі запусціць працэдуру, якая прадугледжана параграфам 33, але я не ўпэўнены, што гэта будзе такое ж рашэнне, як і па М'янме, з улікам досведу, які маецца па М'янме. Літаральна у суботу я браў удзел онлайн у форуме, які ладзіў французскі прафцэнтр СЖТ, усеагульная канфедэрацыя працы Францыі. І там бралі ўдзел лідары прафсаюзаў, выпадкі якіх агульнавядомыя, гэта Гонконг, вы ведаеце, якія там зараз падзеі. Гэта Філіпіны, там баі таксама не спыняюцца, і гэта таксама звязанае з правамі працоўных. Гэта тая ж самая М'янма. Лідар прафсаюзаў М'янмы дзесь і хаваецца зараз у лясах, ён выйшаў на сувязь, і мы таксама пра гэта гутарылі, што не спрацавалі такія жорсткія захады, пры тым, што эканоміка М'янмы, это, конечно, непараўнальная эканоміка з беларускай, яна слаба інтэгравана у міжнародную эканоміку, сусветную эканоміку. І, канешне, беларуская эканоміка, яна значна больш глобалізаваная, чым эканоміка М'янмы, і зноў-такі з гэтага пункту гледжання і з пункту гледжання таго, што я таксама напісаў, што і ў М'янме нічога не адбылося з хунтай, яна не схуднела, і беларуская хунта не схуднее. Але калі насамрэч размова ідзе пра эканамічныя санкцыі, перадусім будуць пакутаваць, і цяжар увесь будуць несці на сваіх плячах рабочыя. І вось у гэтым мы і зыходзіліся. Таму і тое, што я пісаў, яно па-рознаму успрымалася, але выснова была якраз такая, што мы не можам заклікаць да эканамічных санкцыяў, у тым ліку і ў звязку з палітыкай, стратэгіяй і магчымасці з боку міжнароднай арганізацыі працы. Видите, дзіўная ситуация атрымліваецца, што я вот слухаю вас, вы тлумачыце, што санкцыі не спрацуюць, ну, прынамсі, хунту яны не скінуць м'янмаўскую, у дачыненні да Беларусі таксама, што не схуднее тыя, хто наверсе. Такую ж самую пазіцыю я вось буквально зараз перад нашай размовай прачытаў такі вельмі эмацыйны допіс Олега Гайдукевіча, які трапіў у спіс 4-го пакета санкцыйнага, і ён там таксама пра санкцыі ў чарговы раз, пра вот тых, хто бегае там па еўрапейскіх кабінетах і заклікае да санкцыі, там таксама іх там чыхвосціў, улада кажа, што санкцыі не працуюць. Вот атрымліваецца, што маюць нейкую рацыю тыя, хто кажуць, што салідарызаваўся Ярашук і яго прафсаюз з рэжымам у гэтым пытанні, прынамсі. Давайте, як класік казаў, будзем аддзяляць мухі ад котлет. Санкцыі розныя бываюць. Ёсць сектаральныя санкцыі, пра эканамічную блакаду тут і казаць няма чаго. Вось, тут проста каюк надыходзіць, вось, і перадусім працоўным калектывам. І ёсць персанальныя санкцыі. Вось, якраз рэжыму, напэўна, і вельмі хочацца, каб падвесці грунт пад то, што і адны, і другія гэта тое ж самае. А гэта абсалютна розныя рэчы. Ёсць фінансавыя санкцыі, у дачыненні да фінансавых інстытутаў. У такім выпадку мы ніколі не будзем казаць, і ніхто ніколі ад нас не пачуе, што гэтага не рабіце. Калі размова ідзе пра спадара Галаватага,
спадара Ляшенко, спадара Сойка, кіраўнікоў Беларуськалію, Гродна Азот і Нафтану, то я там і вельмі жорстка па іх прайшоўся, таму што яны гуляюць з агнём. Я і зараз перад усімі, перад усёй краінай, перад слухачамі нашымі, гледачамі кажу, вось тут самы раз за той гвалт, які ўчыняюць у дачыненні да сяброў незалежных прафсоюзаў, да стачканаў, яны адкажуць, у тым ліку і праз персанальныя санкцыі. І мы не спынімся. У нас доўгія рукі, каб дастаць усіх тых, хто тут вельмі ўжо, скажем так, стараецца, каб людзей ціснуць і іх выводзіць з незалежных прафсаюзаў, звальняць, таму што, дарэчы, і ў заключэнні пра гэта кажацца і пра тыя выпадкі, і пра выпадкі асуджэнняў, там написано чорным по белому, неадкладна вызваліць тых, каго асудзілі за удзел у страйках і сяброў прафсаюзаў і рабочых, і правесці расследаванне, пакараць вінаватых. Я зразумеў, вы такім чынам за персанальныя, але супраць, ну, так званых сектаральных санкцый альбо санкцыі датычна прадпрыемстваў. Але калі казаць пра персанальныя санкцыі, ну, да прыкладу, унясуць там кіраўніка Беларуськалія ў персанальныя санкцыі, там ён не можа уехаць у Еўросаюз, ну і так не ўедзе, бо самалёты не лётаюць, аўтобусам такі чалавек не паедзе. Можа, рахункаў у яго там у швейцарскім банку няма, нічога не замарозяць. Скажа, а мне ўсё адно, што мне вашыя санкцыі? Пакуль, канешне, на тле таго гвалту велізарнага, які адбываецца, зараз рэжым узяў кантроль над краінай, над грамадзянамі і у тым ліку над рабочымі, але яны і усе гэтыя спадары сядзяць на бочцы з порахам. Я вам адказна кажу. Я яшчэ раз паўтаруся. Дарэчы, калі ўжо размову весці пра у тым ліку адміністрацыйную раду, мяне ў 4-ы раз абралі. Это выключны выпадак, а звычайна 2 кадэнцыі бываюць сябрамі адміністрацыйнай рады. Вось, што увесь свой уплыў я віцэ-прэзідэнт Міжнароднай канфедэрацыі прафсаюзаў і зноў абраны сябрам адміністрацыйнай рады, мы будзем рабіць для таго, каб яны пашкадавалі і, знаходзячыся тут у краіне, пакуль перамены не адбыліся, пра тое, што яны зараз робяць. Я хочу распавесці пра тое, што я ведаў усіх генеральных дырэктараў Беларуськалія, і зусім былі роўныя, можа, не сяброўскія, але карэктныя адносіны. Ніхто не дазваляў себе такое, як дазваляе спадар Галаваты. І хай ён будзе упэўнены, што рана ці позна за ўсёй той гвалт, які ён учыняе у дачыненні да працаўнікоў прадпрыемства, прыйдзецца адказваць. І вось, дарэчы, і, напэўна, вы таксама звярнулі ўвагу, калі там мяне атакавалі як глыбокую кансерву глыбокага абурэння, вось якую скрылі нарэшце, пра Яру. Ну, аказалі. Да, вось, дарэчы, добра, што закранулі гэтае пытанне. Можа быць, за дня 2 і сцішылася бы увесь гэты скандал вакол вашай пазіцыі на пасяджэнні гэтага камітэта, але тут выйшаў адзін з топ-менеджераў Яры са сваім допісам, дзе назваў Александра Ярошука героем, які вось адзіны нармальную пазіцыю выказаў сваю і гэтак далей, і гэтак далей. А следам з'явіўся ліст зварот ад стачкама Беларуськалія, які заклікаў тую ж самую Яру адмаўляцца ад прадукцыі Беларуськалія. Ты хто ж правы ў гэтай сітуацыі? Я ніколі нічога дрэннага пра стачкам
не буду казаць, я, калі вы са мной мелі некае дачыненне, ніколі нікому не даваў ніякіх характарыстык. Хаця мог бы столькі распавесці, і ў тым ліку, што датычыць Стачкама. Насамрэч, там людзі, ну, гэта дынаміт пераменаў, насамрэч, дынаміт рабочага руху, вось. І чакайце, тут можа быць по-рознаму. Дынаміт, які падкладзены пад рабочы рух. Як выбухне, такі рабочы рух увесь лясне. Ці наадварот? Зміцер, я другое маю на ўвазе, таму што мы часцяком чуем, ну, гэта, канешне, даравальна для людзей, якія наогул не разумеюць, што такое стачка, што такое прафсаюзы. Нідзе ніколі не бывала такога, каб вось стварылі страйкам, і ён у гэтым выглядзе існаваў. Страйкам ствараецца, каб правесці страйк. Калі страйк не атрымаўся, то тады ніякага страйкама не бывае, няма сэнсу яго існаванні. Ось, у нас страйкі, насамрэч, на вялікі жаль, былі, але па-сапраўднаму яны не адбыліся. Яны пачыналіся і не атрымалі развіцця. І у нас у гісторыі найноўшай Беларусі такая ж сітуацыя была на пачатку 90-х гадоў, калі ствараліся страйкамы. І гэта быў, конечно, непараўнальны час з пункту гледжання свабоды і дэмакратыі. Вось. І яны усе страйкамы трансфармаваліся ў што? У незалежныя прафсаюзы. Таму што адна справа, вось дынаміт, одна справа рэвалюцыя, другая справа эвалюцыя. Мы зыходзім з таго, што у нас не адбылося, што называецца, сходу прывесці да перамогі краін. І зараз мы відавочна бачым, што адбываецца гульня ў доўгую. І у такім выпадку мы можам казаць толькі пра адно, што выключную ролю будуць гуляць не страйкамы, а выключную ролю будуць іграць тыя арганізацыі, якія маюць юрыдычнае прызнанне, функцыянуюць законна. Можа, яны зараз, улады, і шкадуюць пра тое, што ў свой час да канца нас не зачысцілі, таму што мы законна дзейнічаем. Канешне, можна ўсё, што заўгодна, ось як спадарня Касевіч пра нас сказала, дэструктыўная арганізацыя заклікала да страйкаў, да санкцыяў. Ось, калі ласка, хочацца ёй казаць, хай кажа. Але мы законна функцыянуем. І што датычыць нашага статусу, то, канешне, зараз і выключная ўвага можа, і такая атака на нас вядзецца, канешне, можа дзесьці і прафесійна, а можа дзесьці па неразуменню таго, што насамрэч адбываецца, чаму мы і апынуліся у цэнтры ўвагі і чаму такая атака стала магчымай, улічваючы таксама, канешне, і аб'ектыўныя, і суб'ектыўныя прычыны. Суб'ектыўныя прычыны тут і Яра, тут і ўзнагароджанне нас прэміяй Артура Свенсона, таму што, канешне, Яра — гэта карупцыйная структура, канешне, мы карупцыянеры, мы пілім гранты, вось, і мы ўжо даўно атрымалі, даўно распілілі гэтую прэмію. Калі ласка, тыя, хто жадаюць лічыць чужыя грошы, хай і надалей гэтую тэму доўжаць, я нічога не маю супраць і абсалютна не збіраюсь ні перад кім апраўдвацца. Але хачу вярнуцца, што датычыць Яры і што датычыць нашай стратэгіі. Гэта выключна важна, што мы прапануем замест эканамічных санкцыяў. І што, дарэчы, падтрымлівае эканамічная частка штабу Ціханаўскай. Гэта
таксама вельмі важна. У нас цудоўныя стасункі з Алесем Алехновічам і ўсім эканамічным блокам. Мы яшчэ у кастрычніку мінулого года разам з праваахоўнымі арганізацыямі, разам з глобальнымі саюзамі прафсаюзаў, Міжнароднай канфедэрацыі прафсаюзаў распрацавалі зварот, прынялі зварот да міжнароднага бізнесу, які працуе на Беларусі, каб яны кіраваліся ў сваіх захадах, сваёй працы ў Беларусі кодэксам этыкі бізнеса. Ён, дарэчы, распрацаваны ААН, і ён вельмі просты для разумення, што не павінна быць парушэння правоў працоўных, не павінна быць парушэння правоў прафсаюзаў. І менавіта на гэтым грунце мы зышліся з Ярай. Яна высунула патрабаванні і ўзнавіць на працы страйкам, і прыняць захады па паляпшэнню умоў працы, бяспекі працы, таму што там насамрэч вельмі крытычная сітуацыя. Дарэчы, яна і ускладнілася крытычна пры спадары Галаватым, які любіць мільёны скіроўваць на футбол, хакей, любімая лялька і рэжыма, і яго асабіста. І у нас ёсць факты, калі нават заказваюць, там замаўляюць аўтаматы электрычныя у шахтах, ім адказваюць, няма грошай. Страйкам піша, што там водзяць вакол пальца, мы такія дурні. І мы, Яра, нас можна так вадзіць. Ведаеце, наколькі ім зараз ускладняе жыццё Яра, што ужо Галаваты, а Галаваты гэта ёсць беларускі рэжым, сам разарваў бы кантракт з Ярай, але яны баяцца наступстваў, таму што услед, калі яны разарвуць кантракт з Ярай, могуць пакінуць Беларусь і буйныя кампаніі, агульнавядомыя ў свеце. І таму яны хацелі б, зацягваючы і ўзнаўленне на працы страйкама, як яны ўжо там самі захочуць, гэта іншая справа, гэта іх пытанне. І што датычыць бяспекі працы, таму што яна патрабуе велізарных сродкаў. Бяспека працы на такім прадпрыемстве, як Беларусь-Калій, які, канешне, трэба рабіць выбар, ці футбол, хакей, ці насамрэч думаць пра бяспеку працы, таму што у кожнай гэтай шайбе закінутай, у кожным голе, там колькі ўжо Шахцёр гуляе толькі з аднымі перамогамі, яны усе маюць крывавы след загінуўшых шахцёраў, якія загінулі, таму што не адбылося таго, што павінна адбыцца, і з дапамогай Ярай мы і арганізоўваем ціск. Таму навошта там і хто мае на ўвазе, якія мэты, я не хачу рабіць нейкіх высноў, але зыходзіць з таго, што Яра некалькі месяцаў таму як бы гэтыя умовы высунула, і адразу імгненна ўсё змянілася. Гадамі павінна сітуацыя мяняцца, але менавіта зараз павінны закладвацца стратэгіі, якія вядуць, і выдзяляцца сродкі, якія вядуць да таго, што праца шахцёра будзе больш бяспечнай. Александр, я вярнуся да вашага допісу, дакладней да апошняга абзацу, вельмі такога, я сказаў бы, мастацкага, дзе напісана пра тое, што тытанавыя ціскі міжнароднай арганізацыі працы яшчэ сціснуць гэтыя так званыя сталёвыя яйкі, і паглядзім, хто каго. Так якім чынам? Чаму да гэтага часу не сціснулі тытанавыя ціскі? А мы іх і трымаем, гэтых тытанавых цісках і міжнароднай прафсаюзнай супольнасці, і міжнароднай арганізацыі працы. Ні адна краіна за 20 год не збірала такіх пакаранняў, як Беларусь. І яны круцяцца, верцяцца, як вужакі.
Таму што і рэдка хто такі цынізм дэманстраваў у дачыненні работнікаў. Ну, я распавядаў, дарэчы, сваім французскім сябрам, яны, канешне, там дзіваваліся, калі я казаў, што у нас працоўны кодекс адзін з горшых, можа, горшы ў свеце. Гэта не ліберальны кодекс, ён дазваляе працоўнага праінфармаваць аб змяненні істотных умоў працы за дзень, у Расіі за 2 месяцы. І все. Усе на кароткатэрміновых контрактах. Падышоў тэрмін, як зараз на Гродна Азот, і калі ласка, 7 чалавек адразу звальняюць. Ну так, ну і вот і змог МОД і вы праз яго нейкім чынам змяніць тую сітуацыю. Я вам кажу, што калі мець увесь патэнцыял рэжыму аўтарытарнага, цяпер дыктатарскага, значна больш горшыя наступствы, мы не ведаем, во што зараз ператварылась бы краіна і працоўныя адносіны ў ёй, калі б мы не стрымлівалі ад самых адыёзных захадаў. Так ці інакш, мы сваю справу робім. Іншая справа, што, канешне, такія рэжымы настолькі жорсткія і не спыняецца ні перад якім гвалтам, што, канешне, гэта вельмі няпростая задача ўсё ж такі ужываць гэты ціск і прымушаць да таго, каб яны рабілі то, што неабходна рабіць. Таму зноў вяртаюся да вось гэтай нашай стратэгіі, што датычыць кодекса этыкі бізнеса. Мы працуем, дарэчы, са штабам Святланы Ціхановскай, і яны таксама пішуць лісты да буйных кампаній, такіх як Siemens, Michelin, і яны ўжо рабілі адпаведныя заявы. Мы і хочам праз іх такі ажыццявіць ціск, каб усё ж такі цана невыканання гэта кодекса перавесіла тыя дывідэнты, якія яны маюць ад таго, што проста парушаюць усе правы працоўных і прафсаюзаў. Вось у гэтым наша стратэгічная задача. Я не кажу, што яна лёгкая і простая, я не кажу, што у нас чакае нязменны 100% вынік, але мы не адступімся, мы будзем гэта рабіць. Ну, абвінавачвалі вас у тым, што мы разумеем, что зараз так у нас у краіне, як ты там сказала, иногда не до законов. Таму усе разумеюць, што могуць за любое слово, за любое дзеянне і пазбавіць рэгістрацыі, і пазбавіць юрыдычнага адресу, і вон на сезон нумар 1 таксама недалёка. Ніхто не застрахаваны. І, маўляў, менавіта таму Ярашук так сябе асцярожна, не будзем зараз гаварыць пра кансервы, асцярожна сябе паводзіць, каб, першае, захаваць арганізацыю, другое, вывести з-пад удара, скажем, сябраў арганізацыі на прадпрыемстваў, тому што калі далей пачнуць казаць, што прафсаюзы яны за санкцыі, таму ўсіх сябраў прафсаюза незалежнага з працы выкідаць аўтаматычна. Ну вось вот таму такая пазіцыя. Дзякую, Зміцер, вам за гэта пытанне. Вось я, конечно, не магу пра ўсё распавесці. Вось, але вы насамрэч вы, спадар Александр, як это там у фільме, калі вас трымаюць у закладніках, маргніце 3 разы. Насамрэч, ну, ситуация такая, что я разумею, что у любы момент можа адбыцца з намі тое ж самае, што адбывалася з многімі. І я адчуваю сваю адказнасць як кіраўніка краіны, якім чынам все ж таки зрабіць так, каб вывесці з-пад удару сваю арганізацыю. Тым больш, што мы з вами ведаем, ну, недавно были агучаны даследаванні і Chatham House, што бальшыня грамадзян краіны, а то бок і працоўных
супраць эканамічных санкцыяў. І таму нам ёсць над чым грунтавацца, і, канешне, я не буду таксама хаваць таго, што там маніць, што у гэтым таксама не ёсць сэнс маіх таксама заяў, таму што, канешне, калі б я зараз быў па-за межамі, то, можа, такую ж радыкальную рыторыку ўжываў бы з аднаго боку. З другога, яшчэ раз вам хочу казаць пра тое, што да мяне можна як хочаш ставіцца, але я не садамазахіст, каб выклікаць на сябе такі агонь, і мне гэта было дужа прыемна. Я разумею, аб чым ідзе гаворка, таму што рашэнні непапулярныя, бальшыня тых людзей, якія там давалі мне ацэнкі і там чаплялі па-ўсялякаму, дзякуй ім вялікі, вось, мяне заўсёды толькі здорава матывуе. Канешне, гэта ніколі нікому не можа падабацца. Але я гатовы пераносіць усё дзеля таго, каб вывесці, захаваць арганізацыю. Яна яшчэ паслужыць не толькі сябрам незалежных прафсаюзаў, але ўсім працоўным. Сёння няма іншай арганізацыі, як там хто не казаў, акрамя нас. Мы функцыянуем законна. Мы маем месца в Нацыянальнай радзе па працоўных сацыяльных пытаннях. Я сябар гэтай рады. Як яны там надалей будуць мяне выключаць адтуль, ці будуць захоўваць, гэта іхняя справа. Вось. Але мы з'яўляемся і падпісантам генеральнага пагаднення паміж урадам, аб'яднаннямі наймальнікаў і прафсаюзаў. І, канешне, мы выключна зацікаўлены захоўваць свае пазіцыі ва ўсіх гэтых структурах, таму што цана пытання не толькі правы незалежных прафсаюзаў і захаванне іх на працы, але і наогул правы усіх працоўных краін. Сёння больш няма каму адрасаваць гэтыя пытанні, акрамя БКДП і яго арганізацый незалежных прафсаюзаў, якія ўходзяць у склад БКДП. Ну, будем спадзявацца, што у незалежных прафсаюзаў будуць ўсё ж такі магчымасці і інструменты для таго, каб гэтыя правы працоўных адстойваць, бо сёння сапраўды нешта даказаць у судзе і нешта адстаяць, ну, скажем так, мягка, вельмі складана. Дзякуй вялікім. Ну, вось такая пазіцыя, такая стратэгія у Александра Ярашука, лідара, старшыні Беларускага кангрэса дэмакратычных прафсаюзаў. Дзякуй вялікі. Зміцер Лукашук, Александр Ярашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Дзякуй вам, Зміцер.